Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Добра, што вы сустракаеце гэту раніцу у нашай кампаніі. Бо мы, як і заўсёды, падрыхтавалі для вас шмат карыснага, цікавага і незвычайнага. Дарэчы, я прапаную пачаць з незвычайнага. Мы згодны. І пра што незвычайнае ты хочаш нам расказаць, Кася? Я? Чаму я? За інфармацыю у нас Лесік адказвае. Але пра незвычайнае сказала ты, Кася. Сябры, хопіць сварыцца з раніцы. Мы паабяцалі гледачам штосьці незвычайнае. Значыць, павінны выканаць абяцанне. Зараз адшукаем. Вось і шукайце, хлопчыкі. А нам з гледачамі пакуль уключыце мульцік. Кася, мульцік мы, вядома, уключым. Толькі гледачам. А ты, Кася, далучайся да пошукаў, каб ведала, што не трэба кідаць словы на вечар. Сапраўды, абяцанне трэба выконваць, Кася. Ой, добра, зразумела. Давайте шукаць. А для вас, сябры, мультфільм. Знайшлі! Сапраўды, сябры, мы адшукалі для вас кагосьці незвычайнага, можна сказаць, дзіўнага. Уяўляйце сабе звярка, які ўмяшчаецца ў руцэ, але пры гэтым можа напалохаць ягуара і пуму. Не ўяўляеце? Тады глядзіце і здзіўляйцеся. Як вы думаеце, што гэта за дзіўны шар? Вы здзівіцеся, але гэта не што, а хто? Сапраўды, убачыўшы ворага, менавіта ў такі шар ператвараецца вельмі цікавая жывёла. Трохпаясны браняносец. Між іншым, гэта адзіны від браняносца, здольны скруціцца поўнасцю. Заняць, можна сказаць, кругавую абарону. У іншых браніраваных насякомаедных занадта многа пласцін, з якіх складаецца ахоўны панцыр. Так пластычна згінацца і разгінацца яны не могуць. А трохпаясны браняносец абсалютна надзейна хавае жывот, морду, вочы і лапы за панцырам таўшчынёй у некалькі сантыметраў. Доўга калупаць гладкі браніраваны мяшык драпежнікам зусім не падабаецца. Таму браняносцу застаецца толькі пачакаць, пакуль паляўнічаму надакучыць гэты бессэнсоўны занятак. Але браня не адзіны спосаб абароны нашага героя. Памятаеце, мы гаварылі, што звярок можа напалохаць нават ягуара ці пуму. І мы не пажартавалі. Браняносец не згортваецца адразу, убачыўшы драпежніка. Уявіце, храбры малы чакае патрэбнага моманту. Як толькі сапернік апынаецца перад самым носам, браняносец з шыпеннем ускоквае і скручваецца ў клубок. Такія выкрутасы палохаюць нават самых крутых драпежнікаў, пуп і ягуараў. Інстынкты крычаць ім: гэта нешта незразумелае. І звяруга ў жаху збегае, так і не зразумеўшы, што здарылася. Геніяльная тактыка, праўда? А без яе браняносцу было б складана. Вакол маленечкай жывёлы засушлівыя хмызняковыя раўніны, рэдкалессі і паўпустыні Паўднёвай Амерыкі. У гушчары не схавацца, на маленькіх лапках не ўцячы. Вось смелая жывёла і трымае удар любога драпежніка. Пагадзіцеся, трохпаясны браняносец вельмі незвычайны. Значыць, мы выканалі сваё абяцанне паказаць штосьці незвычайнае. Безумоўна, Кася. Значыць, заслугоўваем адпачынак. Давайте глядзець чарговы мульцік, а то і першы мы прапусцілі. Давайте глядзець. Хлопчыкі, у мяне да вас пытанне. Ці бачылі вы такіх птушак сініц? Вядома, Кася. І ты іх дакладна бачыла. Яны нават у гарадскіх парках жывуць. А вось у гэтым я не ўпэўнена. Сініца, як гаворыць назва, павінна быць сіняй. А ў нас у парках сінія птушкі не лятаюць. Кася, сініцамі птушак назвалі не за колер апярэння. О, а за што? О, калі ў Касі з'явілася такое пытанне, думаю, і гледачам будзе цікава даведацца, чаму сініца называецца сініцай. Дык давайце ўвогуле з гэтай сімпатычнай птушкай пазнаёмімся бліжэй.
Ой, такую птушку я сапраўды часто сустракала. Але пёркі ў яе зусім не сінія. Чаму яна называецца сініцай? Каб гэта зразумець, трэба проста уважліва паслухаць таленавітую спявачку. Ага, здаецца, я пачынаю разумець. Чакай, Лесік, але сініца спявае не сінь-сінь-сінь, а зінь-зінь-зінь-зінь. Правильно, Кася, спачатку птушак так і называлі. Зінька, зініца. Але паступова зініца ператварылася ў сініцу. А, з назвы разабралася. Цяпер давай разбірацца далей. Мне здаецца, што у нас сініц можна сустрэць увесь год. Я не памыляюся? Ніколькі. Птушкі на поўдзень зімой не адлятаюць. Ай, якія морозаўстойлівыя сінічкі. У дзікай прыродзе іх можна ўбачыць на ўзлесках, па берагах вадаёмаў. А яшчэ птушка з задавальненнем селіцца каля чалавечага жылля і зусім не баіцца людзей. Вось чаму сінічкам падабаецца жыць у гарадскіх парках і скверах. Яшчэ іх можна сустрэць у дачных і сельскіх садах, асабліва ў халодную пару года. Бо каб перажыць халады, сініцам трэба добра харчавацца. Цяпер буду ведаць і абавязкова падкармліваць гэтых птушак. Калі будзеш рабіць гэта рэгулярна, птушкі з задавальненнем будуць прылятаць зноў і зноў. Ага, так і буду рабіць. Абавязкова пасябрую з цэлай чародкай сінічак. Між іншым, абараняць і прывячаць гэтых птушак, як і шпакоў, людзі пачалі спрадвеку. Дакладна вядома, што яшчэ ў 14 стагоддзі ў Германіі Людзьвігам Баварскім быў выдадзены ўказ, які накладаў буйны штраф на чалавека, які пакрыўдзіў сініцу. Ого, атрымліваецца, сініцы знаходзіліся пад каралеўскай аховай. Яны падабаліся і простым людзям. Раней многія трымалі сініцу ў дамах, як папугаяў. А чаму не? Птушкі таксама прыгожыя і спяваюць цудоўна. А яшчэ сініцы вельмі спрытныя, выдатна манеўруюць. У палёце робяць хуткія павароты, калі хочуць злавіць казурку. Сінічкі, да хуткай сустрэчы. Я абавязкова прыйду да вас з пачастункамі. Лесік, дзякуй за вельмі цікавую і пазнавальную інфармацыю. Цудоўна, што на зямлі столькі цікавых і дзіўных жывёл і птушак. Нават жывёльны і птушыны свет нашай краіны вельмі багаты. Яго можна вывучаць і вывучаць. О, гэтым мы і займаемся ў добраранку. Але ў любым вывучэнні трэба рабіць перапынкі. Кася, намякаеш, што трэба зрабіць перапынак на мультфільм? Не намякаю, а так і гавару. Лесік, уключай чарговы мультик. Добра, уключаю. Сябры, а ці ведаеце вы, што сёння нас чакае вельмі смачны і музычны дзень? Кася, што ты маеш на ўвазе? Тое, што сёння абавязкова трэба адзначыць вельмі цікавыя святы. Дзень грэчкі, банана, а таксама дзень вясновай капелі. Якія цудоўныя святы! Сапраўды, можна навучыцца гатаваць вельмі смачную і карысную кашу. Потым паласавацца бананчыкам і пайсці на вуліцу слухаць вясновую капель. Дзень сапраўды абяцае быць насычаным. Карысным! А галоўнае, вясёлым. А зараз давайце развітвацца. Толькі дамовімся пра наступную сустрэчу. Якая адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце! І ў падарунак ад Касі яшчэ адзін мультик паглядзіце!